Коли бачиш, які выдатные будинки люди узводили у давнину, міжволі думаешь, что и они были больше разумные за нас. Архитектура. Целые краины говорят с нами менавіта на этой мове, и мы можем яе разуметь. Азбука гигантов на телеканале «Беларусь 3». Шачерская ратуша. Асляпляльный пульсар у плеяди 5 головных ратуш Беларуси. Уникальная спайка новаторского будовництва своего часу и шматвяковых традиций полесского драуляного дойлицтва. 3 архитектурных стили, 2 идентичных один одному уваходы и 5 вежав мудрагелистой формы. Але кому пришло в голову узводить головный администрационный будинок повета по технологии православных храмов? И кто зашифровал декоры фасада последовательность ликов Фибоначчи? Что хавая от вачей неосвеченных минаков дивная пропорция геометричной архитектуры? Архитектуры Беларуси. Докладная дата початку будовництва Чачерской ратуши сучасным историкам невядомая. Як мяркуецца, першая гарадская адміністрацыя была пабудавана на тым жа месцы ў 1511 годзе, адразу пасля атрымання горадам права на самакіраванне. Аднак сучаснае аблічча ратуша набыла толькі ў 18 стагоддзі, пасля першага візіту ў свае ўладанні новага гаспадара маёнтка. Вядомы масон, граф Захар Чернышоў, пажадаў адбудаваць горад практычна з нуля, перайначваючы сістэму транспартнага і камунікацыйнага паведамлення выключна па ўласным густе. Ратуша павінна была стаць самым высокім будынкам, прадстаўляючы сабой каранаваны цэнтр яго аўтарскага горада. Российская империя, яна не прадугледжвала самакіраванне. Больше того, сами дворяне уже слабо могли уплывать на политичные процессы. И тому з'явление этой ратуши было полным нонсенсом. Бо гараджане того часу, яны поводле даравальной грамоты городам Катярыны, заставаліся сам насам с властными проблемами, и все, что яны могли робить, это опековаться шпиталями и бруковать дороги. И з'явление великого будинку ратуши, это был полный парадокс. Громадская функция, отповедная этого будинку в 19-м стагодзе, была не по прямым призначениям. По гістарычных сведчаннях, мясцовыя жыхары да пабудовы манументальнага помніка персанальнай улады не дапускаліся. Будоўля працякала ў рэжыме найпоўнай сакрэтнасці пад асабістым кантролем новага ўладальніка. Ёсць меркаванне, што архітэктарам новай ратушы выступіў Васіль Бажэнаў, блізкі сябра і член той жа масонскай ложы, у якой знаходзіўся і сам генерал Чернышоў. Аднак адразу па заканчэнні работ уся будаўнічая дакументацыя была знішчана. Па запісах мясцовай горадабудаўнічай эканоміі, першапачаткова галоўная вежа ратушы мела вітражныя вокны і была пафарбаваная ў блакітны колер, а сам будынак – у белы. Разнастайныя па форме аконныя праёмы, карніз з фігурнымі кранштейнамі надаюць пабудове пышнасць. Гэта элементы, якія называюцца кранштейны. Яны падтрымліваюць тое, што навісае крышку. Навісае, можна так падумаць, што не надта, но навісае, а вдруг абваліцца. Давайте падпярэм. І вось робіцца такой элемент. Гэта ідзе з антычнай архітэктуры яшчэ, такой вядомы элемент, там распрацаваны. А тут іх зрабілі надта многа, і столько не патрэбна было. І можа, і на волы яны былі не патрэбны. Але гэта вельмі выразны элемент. Вока чапляе яго абавязкова. Аднак, узіраючыся ў бездакорную геаметрыю галоўнага фасада, неазнаёмлены пешаход не заўважыць галоўнага містычнага пасылу архітэктара – скрыжавання задумы і формы. Будынак мае практычна аднолькавыя фасады, а ва ўсёй кампазіцыі збудавання пераважаюць простыя геаметрычныя фігуры – куб, круг, квадрат і піраміда, якія ўяўляюць сабой адсылку непасрэдна да вытокаў масонства.
Гэтыя ж будаўнічыя элементы запазычаныя з дойлідства старажытнага ўсходу, у прыватнасці з Індыі, Халдеі і Егіпта. Аднак суадносінамі формаў чачэрская ратуша своеасабліва нагадвае пяцікупалле, асноўную мадэль канструкцыі сакральнай пабудовы, а менавіта праваслаўнага храма. Тут жа ўсплывае і цікавы факт. У 1974 годзе у ратушы здарыўся пажар. Драўляныя канструкцыі і старая лесвіца згарэлі, а вось калонна ў яе цэнтры нейкім чынам ацалела. Аказалася, гэта ствол вялізнага дуба, на які як бы нанізаны будынак. Своеасаблівы абеліск, схаваны ад вачэй старонніх. Існуюць крыніцы, якія кажуць пра тое, што акрамя свайго асноўнага прызначэння, адміністрацыйнай пабудовы, ратуша была чымсьці накшталт масонскага клуба, цэнтральнага на ўсю акругу. Пра гэта сведчаць і падземныя хады, выпадкова знойдзеныя мясцовым жыхаром падчас працы на яго дачным участку. Калі верыць мясцоваму анекдоту, тунэль быў настолькі шырокім, што той праваліўся ў яго разам з канём. Ад ратушы тыя хады вялі ў трох кірунках – да замкавай гары, бровара і мяшчанскага леса. Цяпер яны зачыненыя з-за небяспекі абвальвання. Захар Ігоравіч Чарнышоў, чалавек, які якраз у канцы 18-го стагоддзя стаў гаспадаром Чачэрску, ён сапраўды быў тут поўным гаспадаром. Можна згадаць яго біяграфію, што ён быў як бы і губернатарам, і далей кіраваў Масквой, то бок дэ-факта ён зрабіў бліскучую кар'еру і як ваенны, і як палітычны дзеяч. Таму яго захады на беларускай зямлі, вось прага пакінуць штосьці велічнае, пабудаваць горад наноў, зрабіць новую планіроўку, гэта цалкам укладаецца, відаць, у яго карціну свету. Да таго ж мы ведаем з яго біяграфіі, што ён быў пакрыўджаны на Кацярыну. Яго фаварыты, якія былі ў Кацярыны, між сабой вялі пэўную такую барацьбу, у іх былі плёткі, і на момант, калі Чарнышоў быў гаспадаром Чачэрску, ён усё ж такі трошкі адпаў ад міласці гаспадыні. Аб гэтым помніку маецца не так ужо шмат гістарычных дадзеных. Вядома, што калісь ратуша стаяла пасярод шырокай квадратнай плошчы, мела вялікі гадзіннік з боем, і на вежы яе стаяў вартаўнік, абвяшчаючы аб прыездзе гасцей. Ратуша будавалася як цэнтральнае збудаванне горада. Яе павінна было быць бачна з любой кропкі Чачэрска. Замест звыклай адной вежы Чачэрская ратуша мае адразу 5, прычым усе яны драўляныя. Зрэшты, варта заўважыць, што архітэктура Палесся заўсёды ўражвала сваімі дзіўнымі і непаўторнымі формамі аб'ектаў драўлянага дойлідства, і нягледзячы на тое, што вежы выкананы з дрэва, яны дэкараваны настолькі элегантна, што пры поглядзе знізу ўверх ствараецца ўражанне, што яны высечаныя з камення. Для Беларусі дрэва такі матэрыял, які з якім любыя майстры маглі працаваць лёгка, і з гэтага матэрыялу маглі зрабіць што ўгодна. Любую архітэктурную форму. Ну, і тут і в них атрымалася вельмі выразна, добра зрабіць гэтыя вешкі. А па-другое, магло быць і проста такая жыццёвая справа. Ну, трэба хутчэй было скончыць. А можа, цагліны кончыліся? Ну, я не ведаю, ніхто не ведае. Зрэшты, вежы Чачэрскай ратушы зусім маладыя. Пасля пажару 74-го года з 5 вежаў ацалела толькі адна кутняя. Першапачатковы выгляд аднаўлялі па захаваўшымся ўзоры і ўспамінах. Па захаваных здымках разлічыць прапорцыю было практычна немагчыма. Унутраныя памяшканні прастакутныя і круглыя. Спланаваныя сіметрычна вакол квадратнай залы, дзе раней праходзілі паседжанні магістрата, органа гарадскога самакіравання. Пры ратушы па спецыяльным распараджэнні графа быў створаны прыгонны тэатр і нават аркестр. Класічныя ратушы ў беларускіх гарадах і мястэчках у 16-м, 17-м, нават 18-м стагоддзі, яны, ну, дарэчы, часцей мелі элементы барочнай архітэктуры. І кожны ведае, што Рэч Паспалітая да канца свайго існавання стыль класіцызм недалюблівала. І вось як рухалася палітычная мяжа пасля падзелу Рэчы Паспалітай, так і наступаў новы стыль. Класіцызм як бы ішоў разам з палітычным ладам. А Чачэрск – гэта якраз усходняя Беларусь, якая з 1772 года была ў складзе Расійскай імперыі. Адпаведна, у стылі там віленскага барока тут ужо ніхто не планаваў будаваць.
Пакутуючи ад манії контролю, кастингом народних талентов і тут займався сам генерал Чернишов. У целом архітектура Чачерской ратуши отрознивается от традиционного стилю конца 18-го стагодия. Верогодно, змешивание разных стилей отбылося по жаданні генерала Чернишова. У вынику сегодня ж мы можем любоваться своеобразным помником белорусского классицизма, про что каже строгость формов, центричная композиция и симметрия усей побудовы. Однако гэты классицизм разбавлены и элементами готики. У приватности на ратуши маются стральчатые арки и ниши. У пэўным сэнсе ратушы уласцівыя элементы абароннай архітэктуры. Аднак яна ніколі не выкарыстоўвалася ў такіх мэтах. А гэтыя элементы проста ўяўляюць сабой дэкаратыўныя дапаўненні. Гэтыя вежы, яны па вуглах фіксуюць вуглы і крышачку так пасунуты наперад, выдвінуты ў выглядзе рызалітаў. Рызаліт – гэта частка сцяны, якая крышку выдаецца наперад. І яны ўсе крышку выдвинулись. З'являються короткие поперечные стенки, которые фиксуют больш довгие стены и не позволяют им некуда там порушиться, пойти некуда. И вот эти вежи, они невысокие, але в сенсе конструкционным этого будинка, они вельми значные. Потому что центральная частка все-таки она высокая, такая тяжковатая, и треба было ее зафиксовать. Еще одна интересная особенность ратуши. У зависимости от того, под каким углом глядеть на будинок, можно увидеть рисы разных стилей. Например, сбоку ратуша здається витриманой у стиле классицизму, сбоку головного фасада – у стиле готики. Але подходишь до будинка наускосяк, можно даже разглядеть усходние мотивы. Этот будинок он объединял, бо перебудований был весь город в той час. Чотири церкви стоят на великой отлеглости друг одна от одной. И у середине появился такой будинок, этот раку, якая, ну, неяк и по померах своих была великоватая, и такая вот архитектурными сюжетами насыщенная. Там все больше было строго и размерено у церквах, какие стояли, было три церкви и костюм. Ось, там все было больше, как бы строго так. А тут, ну, больше фантазии, больше буйства такого, свобольства. И оно все объединялось. И романтизм вельми добро тут просочивается. По развагах многих мастацтвазнаўцаў, нават само размяшчэнне вежаў уяўляе сабой матэматычную сістэму, а менавіта парадак лікаў Фібаначы, дзе прысутнічаюць два ідэнтычных адзін аднаму ўваходы, чляненне на два паверхі, сумяшчэнне трох архітэктурных стыляў, пять пирамидальных вежаў и гэтак далей. Для аматоров конспирологичных версий, конечно, будет дуже подобаться вариант сувязи самого Чернышова с масонством, что вольные муляры, якія мусили недзе збираться, отповедно могли заплановать и створить себе особный храм. Калі так глядеть на эту ратушу, можно знайсти и символизм у личбах, и у самим оздоблении. Однако в 18-м стагодзе масонство это было кшталту такого дворянского клуба. Человек с элиты, навряд ли имел шанец обмянуть такие вельми-вельми популярные на той момент забавки, как масонские ложи. У приватности в Западной Европе лет не 10% всей элиты дворянства стало находилось у списах масонских лож. За свой недолгий век Чачерская ратуша бачила и Бали, и публичное покаранне смертью. Подчас Другой сусветной войны у ее размещалась нацистская турма для военнополонных. После советский сельскохозяйственный техникум и школа. У 1974 году одним из местных жихаров ратуша была спалена. По вспоминах старожилов люди глытали слезы, бачачи слуп дыму над сердцем Чачерской земли. Больше за 30 годов будинок находился на реставрации. Але нават повставши с попелу, Чачерская ратуша протягивая зачаровывать нас загадковостью своего выключного устройства.